Штогадовы раённы агляд конкурс дзіцячай творчасці ратавальнікі вачыма дзяцей прайшоў у Шклове. Удзел у ім прынялі вучні з усіх школ раёна. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Сярод работ малюнкі, плакаты, мадэлі тэхнікі і шмат іншага. У іх адлюстраванне таго, як рабяты бачаць надзвычайныя сітуацыі ў свеце. Працу ратавальнікаў, мары і фантазіі на тэму бяспечнага заўтра. Кожная работа, прадстаўленая на конкурс, гэта крапатлівая праца не толькі самого дзіцяці, але і педагогаў, якія надаюць маладому пакаленню навыкі бяспечных паводзін. Паказаць свае творчыя здольнасці можна было ў розных намінацыях. У кожнай з іх свае патрабаванні, тэхніка і метады ацэньвання. Таму выбраць пераможцаў аказалася вельмі складана. Номинации были это рисунки, рассказы, стихотворения, подделки, скульптуры малых форм. Арганізатарамі выступілі аддзел адукацыі Шклоўскага райвыканкама і раённы аддзел па надзвычайных сітуацыях. Галоўнай мэтай правядзення такіх конкурсаў з'яўляецца прыцягненне ўвагі дзяцей школьнага ўзросту да сур'ёзнага пытання бяспекі жыццядзейнасці. Пераможцаў чакаюць прызавыя дыпломы, а таксама ўдзел у абласным этапе конкурсу. Конкурс проводится для того, чтобы еще раз напомнить учащимся, как себя вести в той или иной чрезвычайной ситуации. И, конечно же, популяризацию профессии спасателя. Очень рады, что ребята откликнулись на этот конкурс, проявили себя, нарисовав рисунки, сделав подделки и еще раз поучаствовали в конкурсе «Спасатели глазами детей».